Гэта не ўрокі мастацкай стужкі пра вайну і не яе здымкі. Гэта рэканструкцыя падзей Першай сусветнай вайны, якія адбываліся на тэрыторыі раёна. У той час тут знаходзіўся адзін з самых умацаваных вузлоў нямецкай абароны. Невыпадкова яго называлі Выганашчанскі плацдарм. Як памяць пра ваенныя падзеі, дагэтуль тут захавалася больш за 100 жалезабетонных і земляных аб'ектаў часоў Першай сусветнай вайны. Здесь почти всю войну простояли два полка. И здесь на протяжении всей большой войны формировался укрепрайон. Почему? Потому что вокруг здесь имеются болотистые местности. И вот эта болотная окружающая местность, она имела небольшие коридоры. Телеханский, Выганашчанский и Азаревский. Вот именно Выганашчанский, он очень бдительно охранялся германской армией во избежание прорыва и окружения. 75-я стрелковая дивизия, склад якой быў напалову беларускага фарміравання, Мсціслаўскі полк, Заслаўскі полк і Пружанская артылерыйская бригада. Па словах гісторыкаў, яны і былі апошнімі ў складзе рускай арміі, што трымала абарону на рубяжах Выганашчанскай фартэцы. Адзін з самых буйных баёў – бітва ліпеня 1917-го, што адбывалася на тэрыторыі Агінскага канала. Менавіта яе фрагменты адлюстроўвалі ўдзельнікі рэканструкцыі з Мінска, Брэста, Барысава, Гомеля. Мы были 235-й минометная команда, как раз которая здесь стояла. На одном из дотов даже есть бетонная табличка этой части. И работали именно на бомбометах, работали с артиллерийскими орудиями, отражали атаки русской императорской армии. Мы керуем русским боком, мы начинаем наступлением на германские позиции. На нас приданий жаночий ударный батальон. На мне сапраўднае ўзбраенне рускага офіцера того часу. Непракрыта павінна была шашка быць абавязкова. Рэвальвер, наган, свісток, якім падаваліся каманды, сапраўдны свісток того часу. Я сегодня в форме британской сестры милосердия. Это британский королевский госпиталь королевы Елизаветы. Они, как и все другие женщины других стран, начиная от Канады, Соединенных Штатов, Франции, они участвовали в войне посредством того, что работали в госпиталях. Адным з самых вострых сюжэтных момантаў рэканструкцыі стала атака жаночага ударнага батальёна. Для аднаўлення гэтага драматычнага эпізоду прыехала група рэканструктараў з Санкт-Петербурга. У завяршэнні жорсткіх сутычак урэшце перамір'е. Больш чым гадзіну доўжылася рэканструкцыя ваенных дзеянняў Выганашчанскай фартэцы. Па завяршэнні ўзнаўлення баявых дзеянняў наведвальнікі змаглі пазнаёміцца з яе ўдзельнікамі, на ўласныя вочы пабачыць зброю, прадметы побыту перыяду Першай сусветнай вайны. Интересно посмотреть всю реконструкцию, как что происходило, детям рассказать. Кто интересуется историей, для них, наверное, вот интересно, что действительно все происходило. И как бы на этих же местах, вот наших местах. Чацвёрты год запар Выганашчанская фартэца прыходзіць у Вацевіцкім раёне і за гэты час стала сапраўднай яго візітоўкай. Марыя Кобец, Ганна Буйкевіч, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».